Ашуров Владислав, ті снег, ті завея. Ті снег, ті завея, ті золоті туман. Таго не жалею, таго, што няма. Гады малады, юнацкая кроў, агонь хіне дыму, не прыйдзе ізноў. Дык арфы і цытры, гучней, гучней, хай вашыя рытмы абудзяць людзей. У вочах узрочных фіялкі з расой, нашто укарочваць спатканні з красой. Мінула, надыдзе, міне, ніколі не скрыўдзіць прыгожы насцень. Раз келіх наліты, жыццё не віно, пакуль не дапіты, не ўбачыш ты дно. Ці снег, ці завея, ці золоті туман, таго не жалею, чаго не стрымаць.